Усім маё цёплае і вясновае прывітанне. Вось і настала мая доўгачаканая сустрэча з вамі, мае любімыя сябры і гледачы. У гэтыя святачныя сонечныя дні, калі вясна ўжо паўсюль і ў нашых сэрцах, і навокал, хочацца і вам падарыць нешта святачнае, сонечнае і, канешне же, прыгожае. Такі падарунак у мяне, канешне же, ёсць. Гэта мой новы альбом вершаў на роднай мове з прыгожай і рамантычнай назваю «Анёлава шчасце». Вас чакаюць яркія і цікавыя паэтычныя творы, пранікнутыя каханнем, прыгажосць любімага наваколля, таксама сюжэтныя лініі наскрозь пранізваюць радасць кахання, якая вызывае ў сэрцы святачнасць і добры настрой. І менавіта гэта і ёсць та самая радасць жыцця. Што ж, мои дарагія сябры, хачу падарыць вам гэты новы альбом і пажадаць вам добрага настроя, шчасця ў жыцці і, канешне же, павіншаваць вас з хуткімі святамі. Ну, а я пачынаю. Анёлава шчасце. Зіма не растане толькі ў сэрцы маім. Анёлавы свет мяцеліцу дзьме. Моцна кахаю, ды анёлава шчасце мне ў мяцеліцу ўцяшэнне дае. Анёлам у сэрцы натхненне з'яві, і любімае лета цудоўна звяртаецца. Веру ў сонца, ды сонца табою, святлом у мяцелі у небасхіл падымаецца. 18 студзеня 2023 года. Сіняе сэрца. Незнаёмую песні адгукніся тым шчасцем у халодныя дні. Сіняе сэрца хутка зайграе, зорнай прасторай у яго жа задзьмі. Чакаю ў холад, слухаю песні, спалоханы марай. Рукі трымаю, мы ў небе ляцім лебядзінаю парай. Вера Сіневіч, 2023. Шчаслівае лета. Дзе ж тваё лета? На лузе схавалася ці ў сонечным лане? Вясёлкамі бегчы, каб захапіць тое сонца рукамі. Сонечным лісцем адгукніся тым ветрам, зорачкай летняй у цёплай начы. Палеткамі рапсу ў шчаслівае лета, ланнаю рэчцай ля мяне загучы. 10 чэрвеня 2023 года. Чаяванне. Адыграе бравада асенне пад плед, схаваецца хутка, ды холад сусед. Трохі ў сонцы прагрэе сябе, варочае лісце, за восень ідзе. С лепкім праменнем у сухую гарбату зальецца кляновік чаяванне паблізу. Усіх запрашае сонца ў сад, мяне ды гуся, ды каханую Лізу. Кастрычнікавіч, 2023. Асеннікавы вечар. Сонечны вечар вясёла гутарыць, асеннік у сонцы прыгожа стаіць. У філіжанках пахуча чаёк паспявае, да жадае мяне ў сад запрасіць. У шатрыстых асінах спадабаецца сонцу увечар гуляць. Цёпленькі ветрык да мяне заспяшыць, у бяседцы абняць. Любімая восень, алеем малюй сонечны вечар з чаем мяне. Разнасцежа за дзверы святкаваная радасць, лірнікам у садзе салодка пяе. 18 снежня 2023 года. Прыгожасць. Жоўты лес в прохладным стане, восень худенька настане, солнце хмаркі апранецца, ды святлом не засмяецца. І вось холад зіхатліва дзень з дажджа звяршыць, жоўты лес у цёмнахмар'е сны аб сонікі засніць. Толькі зграйка гусакоў за пшанічашча ў поле адвячоркамі лятае. І толькі восені прыгожасць і жоўтыя лясы маё соніка чакае. Кастрычнікавіч, 2023. У валошкавы гай. Зноўку ў ранак, у блакітнай вясне, тваё сонейка цёпла у вокна шчасцем заб'е. Праменне сагрэе восень сэрца маю. Зачакаешся доўга, я ў раніцы сплю. Праснуся, як летам, зажмурацца вочы, і ухмылка ў сэрцы, ды свята ў ім. Люблю цябе, радасць, у валошкавы гай, на сонечных промнях мы хутка ляцім. Ліпеньевіч, 2023. Зоркамі з ночы. Жаўцее гаёк, вечар вітае, блізкае сонца воблака тае. Дзесьці ў святы восень збіраецца, у прыгожыя шаты з лістоў апранаецца. І гуллівае неба прамяністае сонца удосталь сагрэе. Стаю пад лістотай, восень цудоўна у сэрца паспее. Зоркамі з ночы засыпецца гайчык, огромнае сонца ранак злаціць. Хачу па тым зоркам восень хадзіць. Вера Сіньевіч, 2023. Шчасцем прыходзь. Надыходзь у сонцы цёпленькай зарою, шапатлівай восенню рассвяткуйся ў вакне. Прыгожыя эцюды намалюе дождж, ды трохі сумам радам усплакне. Хачу, каб разагрэла сум гэты цудны і цёплаю зоркай засталася доўга. Песню складаю, ды ў лёгкай душы кахання твайго збярэжана многа. Шчасцем прыходзь, летам у восень, з вершам чакаю восень тваю. З серцам каханным громко услых шчаслівую песнь аб цябе запею. 9 кастрычніка 2023 года. Ну, вось і падышоў да завяршэння мой альбом вершаў «Анёлава шчасце». Яшчэ раз хачу павіншаваць вас з гэтым цікавым событием і пажадаць вам усяго самага найлепшага. Павіншаваць вас з наступнымі святамі і да скорых сустрэч. Ваш маленькі чараўнік Коля. Люблю ўсіх вас.